Паводле звестак порталу Realtbuy, сярэдняя цена квадратнага метра выросла на $350 за метр на працягу 80 дзён. 15 лютага было 1950, а 10 траўня ўжо 2300. 84 дні і плюс 18% пры змяншэнні колькасці ўгодаў. Гэта што ж такое? Гэта як так? І гэта не проста рэкордная цана за ўвесь час назірання. Гэта яшчэ і самы хуткі, практычна вертыкальны, імклівы рост. Так не было ніколі. Дык што ж здарылася? Ну, соседкі ведаюць адказ. Русскія ідуць. Расіяне, нават самыя лаяльныя Пуціну і вайне, але і яны так стаміліся ад падымання з каленяў, што калі ім пачалі адсекаць увесь інтэрнэт, яны ўзвылі і сталі шукаць, куды б ім уцячы ад такога шчасця. А тут побач чысты і спакойны, нібыта Менск. І вось ужо колькасць запытаў о куплі кватэраў з іхняга боку вырасла шматкроць. І эксперт рынку кажа, што іхная доля ў набыцці сталічнай нерухомасці ў сакавіку была больш за 10%. Звесткі метадалагічна недакладныя, але ў паветры запахла «Янкі go home», то бок расіяне, сядзіце ўдома. Прапаганда вырашыла страляць у адказ. І вось ужо нашае кадастравае агенцтва выдае прэс-рэліз з вельмі прывабнай шпіёнскай назвай «Сделкі з замежнымі грамадзянамі». Чуеце? Гэта Том Круз за Шонам Конрай прабег. І што ж яны нам там пішуць? А пішуць яны: не хвалюйцеся, грамадзяне, ніякія расіяне цэны не разганяюць. Іх доля ў гэтыя 3 гады стабільная, 4-6%. І павелічэнне яе на 1% ніяк не ўплывае на цэны. Маўляў, ваюйце у які-небудзь іншы бок. Ну вось, што гэта? Ну што, хлусня? Ну добра, не проста хлусня, а спроба ўвесці вас, паважаныя гледачы, у зман. Па-першае, нават калі верыць іх звесткам, то доля замежнікаў за 2 гады вырасла больш, чым на 30%. Было 4,3%, а стала 5,6%. Гэта рост на траціну, а не на 1%. Ну а па-другое, адсяканне рубільніку з інтэрнэтам у Расіі пачалося ў сярэдзіне лютага. І менавіта тады цэны ў Менску стартавалі, як беларуская касманаўтка кудысьці да зорак. Таму цікавіць нас не статыстыка за квартал, а за асобныя месяцы – сакавік і красавік. І вось яе якраз і не дае нашае кадастравае агенцтва. Маўчыць. Я думаю, гэта ў іх так выпадкова атрымалася. Праўда? Ну, у прынтары якраз на сакавіку атрамонт скончыўся. Ну, бывае. Ці магло на рынок паплываць нешта, акрамя павышанага попыту ад суседзяў? Прапанова кватэраў фактычна не змянілася. Так, на Realtbuy мы бачым рэзкае зніжэнне, але гэта рэакцыя прадаўцоў на цэны. Яны хочуць пачакаць. А вось увядзенне новага жытла на тым жа ўзроўні, як і ў минулыя гады. Попыт. Беларусы не разбагацелі. Эканоміка спынілася, доходы сталі. Іпатычныя крэдыты крыху патанелі, але ўсё роўна. Все яшчэ на завоблачным узроўні, каля 15% гадавых. Таму для вось такога рэзкага росту няма ніякіх іншых прычынаў, акрамя новых пакупнікоў, што раптоўна з'явіліся, якія не разумеюць словаў шыпшына, аграст, і задаюць пытанне: а ці можна разлічыцца расійскімі рублямі у вашай Беларусі? І яшчэ адзін важны тэарэтычны момант. Ці можа змяненне попыту на некалькі адсоткаў выклікаць рост цэнаў амаль на 20%? Можа. Пра гэта напісана ў падручніку эканамічнай тэорыі у графе пра эластычнасць попыту. Ці чыталі кнігу ў кадастравым агенцтве? Я моцна сумняваюся.